У Гомельскім музеі аўтографа ў цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена адчынілася персанальная выстава Галіны Голубенка «Лапік у інтэр'еры». На выставе 13 твораў у няпростай тэхніцы пэтчворк, сутнасць якой ушыванні лапікаў тканінаў рознага колеру і фактуры. Галіне Паўлане Голубенка за 70, па прафесіі яна інжынер-будаўнік, а лапікам занялася даволі выпадкова, патрапіўшы ў гасцях у сяброўкі на выставу дзіцячай творчасці. І было гэта даволі даўно. У меня не было ни тканей, не было ни узоров, не было, короче говоря, ничего не было, одно желание. Ну и поэтому я начала свои ткани какие-то подбирать по соседям, по знакомым, по друзьям, походила. И примерно одну работу в год я делала. Лапікавае шыццё здаўна распаўсюджанае ў свеце, але менавіта ў славянскай культуры гэты від хатняй творчасці вырас у высокамастацкае майстэрства. Сёння пэтчворк перажывае адраджэнне, зноў стаў актуальным і модным, а сапраўдныя майстры могуць стварыць у гэтым жанры творы мастацтва. Працы Галіны Голубенкі спалучаюць складанасці, прастату, пяшчоту і экстравагантнасць, прымушаюць прыгледзецца ды абуджаюць незразумелую настальгію. Карацей, абыякавымі не пакідаюць. Выстава ў Гомельскім музеі аўтографа працягнецца да 4 верасня. Уваход вольны. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.